Вось такі будынак школы існаваў з 1920 года ў вёсцы Вышамір. Менавіта ён сустрэў Вялікую Айчынную вайну. У школе на той момант было 5 класных пакояў. 2 з іх размяшчаліся па-за школай у кулацкіх дамах Фядосавай і Алексеевай. Падчас ваеннага ліхалецця вёска Вышамір была спалена, у тым ліку і школа. А пасля вызвалення ў 1943 годзе па 1947 год яна была размешчана ў хаце кулака, якую перацягнулі з вёскі Новы Барсук. На жаль, фотаздымка тых часоў не засталося. У гады Вялікай Айчыннай вайны педагогі і ў каторы раз даказалі свой патрыятызм, адказнасць і мужнасць. Многія настаўнікі школы з першых дзён вайны пайшлі дабравольцамі на фронт. Карлоўскі Іван Нікіфарович, Становскі Павел Севастьянович, Кантурэўскі Іван Сідарович, Шелех Іван Кірылавіч і іншыя. Былі сярод іх і партызаны Клейменов Григор Антонович, мой прадзед, Пятроў Андрей Нікіфарович, Чыстап'ян Пётр Михайлович і іншыя. У канцы 1947 года у вёсцы Вышамір быў пабудаваны новы будынак школы, які прастаяў да 1994 года. Менавіта пасля вайны школа распачынае сваё самастойнае гаспадарчае жыццё. На прышкольным участку вучні вырошчвалі розныя культуры: жыта, агуркі, памідоры, цыбулю, фасолю, наглядалі садовыя дрэвы і кусты, яблыні, маліну, вішні і грушы і іншыя. Атрыманы доход ад продажу агародніны і садавіны выкарыстоўвалі на патрэбы школы. Акрамя таго, трымалі трусоў, якіх таксама вырошчвалі для сябе і на продаж. Гэта я ўжо не кажу пра мора кветак, якое заўсёды акружала установу адукацыі. Будынка на месцы старой школы зараз няма, застаўся толькі сад. У 1988 годзе быў адкрыты новы дом для вучняў і настаўнікаў, але гэта ўжо зусім іншая гісторыя.